Зоопарковий завулок 42 Сідней. Ти куди пливеш? Я пливу до Ребалоу, зоопарковий завулок 42 Сідней. Коли ти цікавишся, куди я пливу, я скажу тобі. Ребалоу, зоопарковий завулок 42 Сідней. Куди? Даруй, я не дочула. Ребалоу, зоопарковий завулок 42 Сідней. Вибачайте. Я не дочула, тут мамочку Вибачайте. Ребалоу, зоопарковий Вітаю. завулок Сідней. Може, ви ведаєте, як... Эй, стойте, стойте, подкажите, коли ласка. Эй, почекайте. Хвилинку, мне только спитать. Прошу, верніться. Одно невеличке питання. Мне треба, я не знав, сплили. Ребалоу, зоопарковий завулок 42 Сідней. Чому я мушу повторять знову? Повторю ще раз, мені не складано. Ребалоу... Ага, Слухай сюди. ага. Я думаю, буде лепш, коли далей я протягну пошуки сам. Без тебе. Добре. То бок один. Ага. Сам. Не зусім сам, ну, я не вельмі хочу тебе брать. А? Я не хочу тебе покрыўдзіць. Ти приганяєш мене? Не зусім. Так. Просто я не хочу больш затрымлівацца, а ты адна з тых, хто ўвесь час нас затрымлівае. Але ты не сумуй. Існуюць такія рыбы, яны затрымліваюць. То бок ти не любиш мене? Не, вядома, я цябе люблю. Я не хочу быць з табой якраз таму, што люблю. Гэта складанае пачуццё. Не плач. Я люблю цябе. Эй, ты! Мисс, ён что, чапляецца да вас? Я не памятаю. Чапляйся? Не, мы просто... Эй, а вы часам не ведаеце, як дабрацца да Слухай, рыбалоў? дружа, с тобой тут ніхто не размаўляў. Эй, мисс, любіце загадкі? Добра, як на рэпетыцыі, хлопцы. Хто гэта? Адгадайце? О, я бачила гэту рыбу. Гэта рыба з носам у форме мяча. Зараз. Гэта рыба-меч. Эй, ты, клоун! Дамам трэба саступаць. Падказка масла! З языка просіцца. Хамар! Я ўсё бачу. Што? Шмат ног, жыве ў акіяне. Мідыя. Вельмі блізка. Ён па хвалях плыве, ветер ветра зі змей, ён па хвалях плыве. Прашу, покажите дорогу! Прошу, покажите дорогу. Я сур'ёзна! Я-я-я, мне-мне-мне, я-я-я, мне-мне-мне. Дякую. О, не. Гей, верніся. Гей, што здарылася? Яшчэ пытаеш. Пакуль яны паказваюць свае недарэчныя пароды, і я ў далечыні ад дома з рыбай, якая сваё імя не памятае. О, гэта сумна. Так, і сын невядома дзе. Твой сын Чыка? Нема. О, дакладна. Ды не важна, бо ніхто ва ўсім акіяне мне не дапаможа. Я ж дапамагаю. Чакай мяне тут. Хлопцы! Што, ён зноў за сваё? Не, ён бяскрыўдны, не сярдуйце, проста ён згубіў сына Фабія. Ці чулі вы пра рыбалова зоапаркавы завулак Сідней? Сідней? О, вядома! У нашага Теда сваякі ў Сіднеі, правда, Тед? О, гей, яны ведаюць Сідней! Як туды трапіць, ведаеце? Гэта вам трэба на паўднёвы напрамак. Трымайцеся ўсходня аўстралійскага цячэння. Вялікае цячэнне, не праміняце яно у тым кірунку. Ну і плывіце так прыкладна, не ведаю, што вы, хлопцы, скажаце? 10 міль! Цячэнне прывядзе вас наўпрост у Сідней. Выдатна, просто выдатна! Дуры малайчына! Ой, ладно, я ж твоя памочніца, дапамагаю, так? Эй, хлопцы, дзякуй! Ды няма за што! Ты гэта, брат, разняволіўся б трохі! О, хлопцы, заўвага трапная. Пакуль. О, гей, міс, чакайце! Што? Калі дасягняце расколіны, плывіце праз яе, не над ёй. Расколіна? Праз яе? Не над ёй? Я запомню! Хей!